Ты адзінае святло, твае вусны взялі мяне ў свой палон. Я п'яны, і ў маіх думках толькі ты. Вясна знянацку, я зноў палю свае масты. Так цёпла, так добра, так цёпла, так лёгка. Так цёпла, так добра. Твае рысы мне не даюць зрабіць удых. Твае рукі, я рады, што згубіўся ў іх. Ты роя заснула на маім плячы. Нічога, давай гадзінку памаўчы. Так цёпла, так добра, так цёпла, так лёгка. Так цёпла, так добра. Так цёпла, так добра. Так цёпла, так лёгка. Так, вітаю всіх ще раз. Тут трошки інший сетап зараз, тому вітаюся на місці, тому тут може бути щось, як казати, не так. Наприклад, гук може бути занадто гучний або наоборот. Ну, я буду намагатися ніяк це контролювати. Так, ну, максимум гульню трошки тишей треба. Ось. Так, Silksong працягваем. Сёння я не ведаю. Багато, не багато у нас буде контенту. Угу.
Мяне трошки як гэта засмучвае тое, што вось ён тут яшчэ ёсць і можна яшчэ заапгрэйдзіць тады іглу. Но я не ведаю, дзе гэты апгрэйд. Cadestre. Мапы ўжо ўсё набыты. Па сайдам у мяне так вось гэта знішыць. Гэта я не спалерыла сябе, я не чытала, што гэта за сайт. Не ведаю сапраўды, што гэта. І вось блашыны рынок. Ну, не, экстазі канца. Блашыны сайт квест. І тут мне яшчэ штосьці у мінулым стрыме. Вось нататка нейкая тут была. Вось штосьці Defiler, Dark, Attend, Home, Wheel. Бок дом, калесо. Штосьці трэба прыйсці. Нейкі цёмны як яго Defiler. Мабыць, канешне, гэта пра вось бездань маецца на увазе, або, мабыць, не. Я не ведаю. Вось тут нейкае падобнае на кольцо. Штосьці. Не, тут быў гэты NPC, мне падаецца. Так што ніякага кольца тут няма. Ладно, блашыны рынок, а потым ужо паглядзім, як яно тут будзе. Пойдзе. Не пойдзе. Мабыць, за блашыны рынок дадуць вось гэта паляпшэнне. Апошняя зброя. Было бы... Ну, гэта насамрэч не рынок, гэта я просто так называю, потому што гаварылі, што там зараз нейкая супертэмпературнасць будзе вялікая. Таму я іх на всякий выпадок. Я ўжо бачу праблему аднаго гэтага сетапа. І я яе вырашу. Я зараз паспрабую яе вырашыць, таму што мне не падабаецца. Як я чую гук. Ну, затрымка я чую гук. Вось. One second, please.
Вітаю патата. Калі я не павіталась. Ну, мне падаецца, я павіталась, но я тут... Карацей, я шукаю аўдыёкабель. Не магу яго знайсці. Я кудысьці яго палажыла, я не памятаю куды. Вось. Таму што зараз я толькі... Тут трошки іншы сетап у мяне зараз. Я толькі вось пачала стрым. Чую, у мяне люты расінхрон па гуку. Прям вельмі моцны. Гэта не справа. Так. Зноў зам'ючусь, таму што я тут по столу шаркаюсь. Так, прабачце, у мяне прагрэс, я знайшла яго, но ён кароценькі. Зараз буду шукаць падоўжвач. Секунду. Ура. Все. Я наладилась. Ой, кайф. Теперь у меня губы без закрылки. Адзінае, но ён для мяне занадта гучны. Дзе тут губ? Аўдыё, гучнасць. Не. Ось так дзесьці. Тыц. Ой, дзякуй вялікі ўсе на месцы за зноў за гэты. Як яго, божух, на павялічаны смайлік. Забіцікі, карацей. Мы захацеў пагуляць як Нудфінг, не запускаецца, відаць, Red Launcher выдавіць вось. Поркаюся. Ну, а я вось поркалася зараз. З наладамі губамі. Сёння просто такой дзень поркацца.
Лепус. Так, віншую, так само вас. Можна. Угу. Так, Дефтоку написал добро, як... Ой, тут щось нове. Горо Йошке. Я пою за конец наших старых жыццёў. Тут напрыканцы часоў наш рай разбураецца пад намі. Блаха і сябар разам хутка ўсё будзе паглынута. Ці гуляла пані ў дэмку ад Хэпі, якая выйшла пару дзён таму, платформер з прыгожай малёўкай. Не гуляла. Я гуляла толькі вось у тое, што вы на канале бачыце, і ўсё. Ну яшчэ я гуляла раней у дэмку Death Howl. Гэта тактычная гульня інды. Мне вельмі спадабалася, я яе набыла. Ну, я не ведаю, я хутчэй яе не буду праходзіць на стрыме, таму што я там сапраўды на дэмке, я там просто затыкалась на один босс-файт на гадзін 10. Ну, то бок, гэта будзе стрым, ну, 2 стрыма, толькі один босс-файт, калі так жа і ў рэлізе. Ну, не, і гэта просто я дрэнна ў тактыку гуляю, но мне цікава таму. Бясконцае жыццё Голдмана. Ну, я бачыла на стрыме ў Лепуса, так, но сама не гуляла. Death Howl. Так. Кліч смерці. Або войс смерці, калі перакладаць. Хунта Ош. Ох, якой іншы выбар. Мы, бедныя, кручаныя имеем. Я не ведаю, як врэчы правільна перакласці. Жорсткі лёс залішае нас толькі з адным апошнім заданнем. Даржэнькі сябар, міс Хорнет, прабач нас, но мы просім одно апошняе жаданне ад вас. Правядзіце ли вы нас у наш апошні акт? Ой, цяжкасці, я просто толькі ўжо тактык набраў на пару даляраў, што нават аб менас прост перастаў думаць. Так. Назве. Зараз рыхтую сюрпрыз да дня ад роднай мове, але не ведаю, ці выйдзе запусціць. Ну, спадзяюсь, што атрымаецца. Тады можаш, не ведаю, на 8 красавіка. Магчыма. Я бачыла ваш запыт на дошцы у Белхарту, сэр Блаха, і я прыняла ваш рэквест, ваше патрабаванне. Тады пакт дамова зроблена. Сябры, still yourself. Я не памятаю, як гэта перакладаць. Час настаў. Хунта Ош. Час для фестываля блог. Аднаго апошняга вялікага віншавання, святкавання перад тым, як чорны цемра паглыне нас і перад тым, як вось гэты чорныя землятрусы нас уніз апусцяць у цемру. Давайте блогі адзін апошні раз да пачнуцца гульні. Ой, зараз жа алімпійскія гульні будуць. Олимпиада. Фестиваль блог. Янага Ношке. Як тебе наш фестиваль, мисс Хорнет?
Калі свет знішаецца побач з намі, мы будзем смяяцца і танцаваць. І ну, не з глузду, а як весяліцца, карацей. Зараз гляну, як мультиплеер, колды, Black Ops гуляють, Матка Боска, яны там перамяшаюцца, склізаючы на дупах. А, ну, гэтыя ж, яны так у мінулай, або калі там... Не, заўсёды ў калдзе былі гэтыя падкаты, но просто у нейкіх частках іх рабілі не вельмі хуткімі, таму ніхто іх не карыстаў. А зараз вось зноў іх дадалі, як імбу. Хуткасць больше, чым некалі у Кваку 3 была. Ну, ужо столькі Call of Duty, просто абірай, якую не хочаш. І там зараз я лічу, што просто у мультиплееры з ітерацыяй з ітерацыяй гэта просто перастаўляюць адны і тыя ж фігуры на адной і той ж даске. Просто тут трошечки тудысь, тут трошечки сюдысь. Ну, кор геймплей адзін. Приєднайтеся до нас і сыграйце ў старыя гульні. У мяне не так багата часу, майстер-блог. Калі я прыяднаюсь да вашых гульнян, то я ведаю, мне гэта трэба будзе толькі, каб свае здольнасці палепшыць для лепшага іспыту, якой я хутка сустрэну ўнізе. Ці застары ўжо, батла 6 ўжо бывае становіцца на мяжы ўспрыняцця. Так і ёсць гульні розныя, якія тоже таксама такія. Ну, гэта ўжо не стары, камусьці і маладому такое не спадабаецца. Ушка мікрі. Відавочна. Радасць навучання. Любая прычына для нас падыдзе, міс Хорнет. І паглядзіце сюды, у нас тут жонглёры, жонглёры, карацей, блохи. А, не, вось, гульня жонглировать блохами, дзе челендж у тым, ну, выпрабаванне ў тым, што іх трэба ўверх біць і трымаць іх у паветры настолькі доўга, насколькі магчыма. Ну, давайте попробуем. Є. 2 страйка. Третій. О, май гад. Пункта. Ош. Янага Мошке. Скільки Манашка. разів треба? Ага. Упс, я упала. Пункта. Ош. Угу. Господи. Янага Мошке. Манашка.
добрые хитбоксы хоть великие. Пумта, ош. Янага, ножки. Монашка. Сколько разів цікаво треба? 50? Ну, 50 блок маю на увазі. Пумта, ош. Ушка, Митри! Хашма! Испытки ухилению залишайся на платформах и атак позбягай. Пунтош! Чем дольше ты тут залишишься, тем больше у тебя будет гэтых баллов. Шаша! Зараз поглядим, сколько прям. О, Амаль, 30. 30 это нормалёво. 30, я думаю, я змогу зробити жонглерство, додж 65, баунс 42. Давайте туди по одному будем, потому что я зараз вось. Янага, У меня что-то почало отрымливаться с жонглерством. Можно так робить. Упс. Нічого, тримайте все. Пумта, ош. Янага, ножки. Монашка. Монашка. Ні. Вітаю, Льоха. Пумта, ош. Янага, ножки.
Манашка! Кожухна. Тяжко. Humta, osh. Yanaga, noshke. Manashka! Як я 21 заробила? Humta, osh. Yanaga, noshke. Manashka! Humta, osh. Yanaga, noshke. Manashka!
такая жесть, і гэта яшчэ не жесть. Пунта. Ош. Янага. Мошке. Банашка. Я робила. Пунта. Ош. Янага. Мошке. Банашка. А ти у гэтую халеру не гуляеш? У якую халеру? Лепус? Не. Пунта. Лепус адекватный человек. Ладно, паспрабуем яшчэ два. Паглядзім, як тут там атрымае. Josh. Саша! Так, тут ухиляться треба. — 28. А скільки треба? Модела. Ну, 65. Саша! Окей. Ну, я просто упала. Магчыма, калі б я не упала, я б больш пратрымалася. А так і упала. А, секунды. То нават не блоки, гэта секунды.
Ой, не, гэта лепей, магчыма лепей, не ведаю. Выглядае лепей. 11 секунд яшчэ трэба было патрымацца. Была думка сёння жонка які стрыб каб запуціць сонькі па-беларуску, але жонка засаромілася. Ну, я разумею, я б, магчыма, таксама пару гадоў таму бы не пагадзілась бы на такую авантуру. Но... Тут уже як чалавек комфортна, гэта галоўнае. Ну, я паглядзела нейкі бы там, я не ведала. І тэксту, або яшчэ штосьці. А! Упс. Мордела. Саша. Саша. Або там, не ведаю, вось гэтая хуйня, дзе аднаму гульцу паказваюць, ну, гэта на двух тады трэба, там, на кампах. Адзін размініравае, а іншы, як ему, з гайдзікам сядзіць і распавядае, што калі ў тебя такое-то, там, это, тебе трэба спачатку зрабіць то-то. Ну, такое вось, якое на працу разам. Вось. Одна секунда. Мордела. Не. Саша. Саша. Думаю пра тых вяровачных чалавечкаў. Так, Unravel. Таксама бы паглядзела. 2D-шныя. Так, яна была ў 3D-шаломе, наколькі памятаю. Не, так ёсць і іншыя падобнага жанру, дзе без 3D-шалома. Мне падаецца, но я не ведаю, якія дакладна. Успомню, што мне ёсць стары шалом ад 4-й прошкі, і год не гуляў. На жаль, там стрым без чату атрымліваецца, і перамычка прыціскае нос, мікрафон пад носам, і ты сапіш на ўсю раду. Ну... Не, тут не пашанцавала. Мордела. Саша. Ну, я чула, што вось гэты новы шалом ад Sony, яны ўжо зрабілі перахаднік на ПК, то бок можна і на ПК спакойна гуляць. І не толькі праз PlayStation. Но стары не, по-моему, так, стары... Ён залежыць ад PlayStation 4. Не. З размінаваннями, якая ти у шаломі, а чоловік тобі диктує, як розміновувати, мені здається, шаломи реальності засталися нічим і кауским, не пішли в життя, як 3D-телевізори. Просто особисто мяне, я спробувала шаломи тільки тоді у гэтому пакаленні PlayStation 4. Вось, то бок я новую ўжо новы для PS5 шалом не спрабавала, но тады мяне вельмі дрэнна было за гэтага. Ой. Зараз я успомню.
за розділяльності екрана, тобто, ну, там сапраўды надо нават не 4К, там надо 8К, ну сапраўды, тому що яно прям перед воком і ну там трэба гэта плотнасць пікселяў вялікая. І мне было яшчэ дрэнна, мяне укачвала. Ось. Но мне падаецца, мяне за раздзяляльнасці і за FPS-аў таксама там вось трэба. Чым больш FPS-аў, тым лепей, потому что ну, 60 і вось той першы шалом ад PlayStation. Мяне там просто на Iron Man, на Железном Человеке мяне просто унесло кудысьці. Вось ведаеце, як там людзі у гэтыя у тэлевізары улятаюць у гэтых шаломаў. Вось гэта я. Пасля Железного Человека была... Ой, пашанцавала. Я таксама новы не спрабаваў, бо ён каштаваў даражэй за PS5. Ну ён або іншыя новыя шаломы для ПК толькі. Стымаўскі цікава, які будзе. Зараз вось які анансавалі з Steam машынай. It's Brittany, bitch. And I am back. Ну все, я перемогла. Ура! Усі на міцети, я ще раз підписався. Дякую, великий. Вау. Дякую. Мені вельми приємно. На 4-й плойці 5-й була чморенна гульня для шолома Blood and Truth, а чморенний бойовик, так, от London Studio, я пам'ятаю. Ну, мені подається, London Studio вже зачинили, або там я недавно нічого не випускала у Sony. Тому в одному моменті падаєш з 3 метрів, як тебе кидає у мозгах, быццам зараз ноги приломаються, ефект капець крінжовий. Ну вось, я вось вельмі хачу, калі калісьці, я не ведаю, у мяне будзе, або я запазычу у кагосьці. Но мне бы хотелось запазычыць для вось PlayStation 5, вось гэтай, там, у меня есть PlayStation 5. Вось, у меня нема ПК моцнага для ПКшнага шлема некага. Вот. І вось пагуляць у Half-Life Alyx, калі ён же выходзіў, мне падаецца, ён выходзіў уже на гэты новы шлем. У вось Blood and Truth, не ведаю чаму, но я памятаю для вось на 4-ку, калі вось яны толькі выпускалі, вось гэтая лінейка запуску, дзе вось гэты з дыназаўрамі Робінзон. Там, мабыць, нічога і няма, то бок яно караценька, но ўсё роўна мне прям хочацца паспрабаваць гэта. То яшчэ вось гэты Horizon на PlayStation 5 эксклюзіў. Токенку прапанаваў. Ніякія цукеркі, так. Там толькі шакаладкі ўжо пасля 16 гадоў. Dozagos. Garbage. Шаша. Не, я не буду яшчэ раз спрабаваць. Ура! Одно выкананае. Flea Bounce. Ага, трэба на іх зараз.
на блохах баунсить, як я зрозуміла. Зараз будемо спробувати. А. Ага, а скільки так треба? Voller Manimoy. Тут треба секунда або так само блохи. 42. Piskomel. Ну, гэта таксама, мне падаецца, будзе лепей, чым самае першае выпрабаванне. Два, тры. Ой. Так, я под себе зараз не ударила, а просто горизонтально. Voller Manimoy. Piskomel. Mach Maschka. Ой. Засяроджуємося. Раньше не хотела. Voller Manimoy. Piskomel. Mach Maschka. Ой, Амаль, Voller як Manimoy. заўсёды. Гэта я накірунак уніз, гэта мае Mach Maschka. слабое месца. Voller Manimoy. Piskomel. Mach Maschka. Voller Manimoy. Piskomel. Mach Maschka.
Manimoek. Keskomel. Maska. Toskonen. Мне было цікаво, скільки я змогу. Uram endomek. Dakanda dendis. Так, ну все, апошняе вось гэтае жонглёрства, якое мяне дрэнна усяго і горш усяго атрымліваецца. Я тады штосьці я тут адчыніла акенца і забыла яго зачыніць, так што я зараз пайду яго зачыняць і гарбаткі налью, такой рэсет зраблю перад гэтым усім. Я спадзяюсь, што гэта больш сілу дасць. Але вось гэтае жонглёрства самае цяжкае для мяне. Зараз. 2 хвілінкі. Так, пакуль гарбаты не будем, на жаль. Но я паспрабую Янага, ножки. без гарбаты. Манашка.
Ой, як завсюди. 22. Humta. Osh. Yanaga. Noshke. Manashka. Ось. Humta. Osh. Yanaga. Noshke. Manashka. Ай, може, ну. Humta. Osh. Yanaga. Noshke. Manashka.
Ладно. Humta, Osh, Yanaga, Mushke, Manashka. Фух, Ushka кажется, Mitri, цукерку хочешь зробити? Ні, ні. Я насамрэч не сластёна, так что... Paravost. Yanaga, Mushke. Є, поліпшення зброї. То, на що я сподіваюсь. Yanaga, Mushke. Humta, Osh. That's fine. Barishkava. Buenera. Хорнет обяцае, што яна паспрабуе ўсё зрабіць, каб жыццё працягнулось. Мабыць, не ўсе выжывуць, но ваша селішча, у яго ёсць шанец квітнець. Katsa. Ushka Mitri. Paravost. Ну. Ау. Ладно. Ну, все туди. Идем до Белхарту. Пропомповывать нашу зброю. Нашу иглу.
Danny Frank. Wellianis. А, все, гэта апошні апгрейд. От 80. Orallo. Зараз усё ёсць. Zazama. Hola. Alama. Bonva nama elo. Serrakar. Tamia Yen. Ravine trava. Так. Я насамрэч думаю апошні раз у цитадель зганяць, таму што, мабыць, там на даске штосьці яшчэ будзе якая-нейкая, якія жаданне, мабыць, нейкае. Тут штосьці ёсць. Ой, дарэчы, я бачыла, апдейт будзе новый. І там, карацей, у вось гэтага восні будзе ліміта па злакацыю, то бок можна будзе... Потому что я сюда иду. Можна будзе прям праз лакацыі так падарожнічаць хутка вельмі. Ну, то бок знизу прям залететь наверх. Fadastama. Sacradela. Faridula simanet, doni poina bolinet. D'un enfant sur le banc. Faridula simanet. Dos golem. Лучше бы тут набыть и доведацца бы куды яго. Я не ведаю, на что я тут хожу.
Думаю, мабуть, зустріну NPC ніякого. Ой, так, полепшеная ігла вельми добра. Отшивається. Ладно. Так. Куди ще можна сходити? Мгм. Ну, я думаю, мабуть, а як ми потрапимо сюди? Ми ж ось тут спускались, і тут більш нема шляху. Тут ніяк. Магчимо. Ну ладно, будемо вирішати на місце. Мгм. Упс. Якби самарена ніяка. Ну так, я пам'ятаю, у нас тут босс був, але все одно. Десь тут ще одна 200 є. Вітаю. Yanara. Rama. Fa Viono. Mi offende? Purovara. Sammene. Так, мені подається, мені сюди. Ну тут можна поглядіти? Мені подається, ось тут буде проход. Тут, сюди. Тому що тут я нічого не бачу.
Тады не сюди. Тады направо. Тут є ще одна. Magina Мы Fora. выжили. Я выжила падение и повернулась. Hironare. Угу. Ён зрабіў новый колокол, які можна вниз потрапіць. Ну, пойдемте. Хотя перед гэтым я ўсё ж таки хочу зрабіць гарбату, так что 1 second, please. Так, не ведаю, сказала ли, но ВРВ віншую з стриком у 10 стрімов. Дякую, що ти тут, що глядиш. Все, шлях тільки вниз. Тільки до босса. Что я тут домалевала? Ну ладно. Домалевала, так домалевала. Не, не. Ось так зробити. Ага, Мы тут были.
Угу. Ладно. Тут мы были. Угу. Перестань. Мабыць, дарэчы, ён маў на ўвазе вось гэтай правай. Гэты правай. Не правай, ну якой тут самы нізкі гэтай. Гнездо ткачэй самае вось гэтае. В этой глубине. Забылася. Хазбін? Дзіця, я трымаю... У меня ёсць рэч, з якой я магу уніз спусціцца. Давай сустрэнемся адзін апошні раз і супакоім гэтую чорную руіну, гэта чорнае руйнаванне нашага стварэння. Каго ты спадзяешся там знайсці, павук? Хворы дзіця і шоўкавую галодную пачвару? Згаладалую пачвару. Калі так, то я хвалюю, што мы цябе расчаруем. Тое, што чакаю ўнізе, гэта больш не я. Да, Фенестра. Или только твоя тень залишается, каб вызволить як это гэтыя аковы твоей маці над гэтым каралеўствам, мой клинок яе загубіць, карацей, зарубіць гэта ўсё. Тады чаму стрымлівацца? Навошта стрымлівацца нават у гэты момант? Відавочна, тэрор, гэты жах. Гэта ж не жах твоё сэрца зараз апантаў. Давай зрабі гэты апошні грыбок, павук, прыяднайся да нас у нашым палацу, якой, як это, господи, топіцца, патопленым палацу, і дазволь нічому паглынуць всех нас. Нічога можа цябе забраць, дзіця. Сваё жыццё сваім жыццём я не ахвярую. Я пережила
Я пережила, о май гад, ярость вашей краины, и я народила... і я несла на сабе і яго шипы, і яго клинки. Я побачила суд за яго, за всімі гэтымі пастамі. Заўсёды дзіця, я засталася дачкой Халаўнеста. І гэтую цемру пад гэтым усім я больше не баюся. Упс. Все, я не баюся гэтай чорноты. Ну, насамрэч, прабачце, тут такі момант, конечно, музыка, но я хочу на той бок, каб зараз паглядзець, мабыць, сапраўды ў гэтым, як яго, гнездзе, штось это і будзе. Мне вельмі цікава, таму што, ну, вось у цемры там было напісана. Тут здесь нет. Что это за губ? Ладно, мне все ж таки цікаво. Я не хочу пропустить ничего, тому... Вот, я на меня обороняю, окей. Ладно, тут ничего не было. Зараз. Пробачте за то, что зруйновала эпичный момент своим. Поэтому... Ладно, зараз пойдем на босса фінального. Так, толькі падрыхтуемся. Ну, гэта мне не трэба будзе. А што мне будзе трэба?
мабыць, парызыкаваць і вось гэта апрануць, павялічвае дамаг ад ну, якой у вас прилетае. Блин, трэба было пайсці, а то у меня ж столькі грошай. Трэба было вось гэтае вось усё паразбіваць. 300, 200, 200 панабываць розныя вось гэтыя вось. Мабыць, там было бы штосьці карыснае, а не... Ладно. Не будем пакуль падвоюваць дамаг. Астатнія, ну, астатнія, мне падаецца, так, усё як звычайна. Яна нас абараняе. Вітаю, дед Максим. Куди нас завело? Зараз мені треба кое-що поглядіти. Угу. Стримаді. Що це головне? Так, заява що? Нічого. Кестра. Так, это и есть финал. Это яна. Страченная Лейс. Упс. Ну, норм. А можно скипнуть под сцену? Можно.
Треба вспоминати, як гэта гуляць. Я забылася. Ну, як босу перемагати. А не гуляць. Побачила нову атаку, це добре. Усё, він пише. На шкале Overwatch, каб я ведаў, калі ў мяне дрэнны дзень. Не ведаю. На дадзены момант штосьці не хочацца Overwatch. Пасля таго стрыма не бавіць мяне больш Overwatch. Ой, ля! Пачакайце, пачакайце. Мне трэба чекнуць, уключила ли я захову стрымоў. У мяне ж мінулы не захаваўся. Зараз. Хаця, не, яна аўтаматам уключана. Просто гэта будзе эпік фейл, калі ён зараз не захаваецца на твічы. Критер. Лайно, гэта толькі з ПК можна, што ли, глядзець? Ладно, потым паглядзім напрыканцы стрыма. Што ўжо?
вось сёння мы увесь стрым тут і будзем сидзець. Мне яшчэ падаецца, што гэта босс-раш, што бок спачатку будзе Лейс, а потым будзе фінальны босс. Ой, весело. А що там было? Дзе было? Минулый стрим это было кино. Копить, это блеваться. Яе рэнж. Ай. Голова болит, сижу, проблему вырашаю. Не вельмі добра. Пакуль не вырашаецца. Стремя выроча. Мы просто сидели до годины ночи у будний день. Вось, каб добить Battle Pass. Мы его добили, но это было вельмі пакутно. Потом как оказалось, что треш за такі, конечно, не спряму взялся. Но я там вось яго і рабіла прыватным, без заховы. Як она меня просто чіпляє. Божухна. З беларусізатарам перастаў праект запякацца і абнаўляцца. Менавіта гэты праект беларусізатара. Хвалююся, каб не прайшло ўсё па адным месцы з ім. Ну так, вельмі недобра гучыць.
Где? Я не побачила, где она там вылезла. Ну ладно. Это безкоштовная человеческая операция, так? Ну что робить? Калі нічого нема. Я веру, ён справіцца. Я таксама веру. І ў яго, і ў сабе, і ў вас, ва ўсіх я веру. Магчыма.
Ой. Нет, и только. Так и он справится. Ой. А, я только яе перамагла і пошла другая фаза, але гэта норм. Я вось толькі подумала, што неяк хутка тады я яе зараз перамагла. Но на дадзены момант у нее не такая прям жорсткая другая фаза. Ну, або трэцяя, калі мы лічым другую фазу, калі яна пачынае пускаць вось гэтыя штукі.
Узять. Кестра. Головний герой першого Hollow Knight. Ён ёсць Войт. Ямара. Гэта калі што за у рэжыме Big Picture так ачыўкі вылазяць. Гульня Тімчэры. Да ну, у нас хэппі-энд, Лейс і Хорнет выжылі. І бложкі выжылі. Я думаю, так. Калі няма яшчэ адной таемнай канцоўкі з грыбамі, а мне падаецца, яна ёсць, таму што ў першым Hollow Knight была таемная канцоўка з грыбамі, і гэта вось гэты сайт-квест, якой я ўзяла і дзе нічога не зразумела. Там, вось мне падаецца, там ёсць таемная канцоўка з грыбамі. Не на 100%. На 90-10 мне падаецца, прабачце. Зима нейкая, снег. І спецыяльная падзяка 2158 бэкерам Кікстартера і Сету Голдману. Праз цемру і небяспеку вы выжылі. Ну, вы выжылі, вы пераздолелі гэта ўсё. Дзякуем вам за падарожжа ў свеце Hollow Knight Silksong.
Давайте сустрэнемся зноў на шляху наперад. Тім Чэры. 82, нават не 90, 60 гадзін. Вось так вось. Но усіх лютых босаў, мне падаецца, я знайшла. Адну лакацыю я не знайшла. Угу. Да-да, ўсё я. Так. Зараз, секунду. Адшыўкі. Я не сабрала вось усё. І мапу, вось, яшчэ адна лакацыя, і там яшчэ адна мапа будзе, якую я не знайшла. Адзін таемны адчыўка, адна таемная адчыўка, магчыма, з таемным босам нейкім. Яшчэ адна таемная адчыўка. Всё, мы вызвалілі Фарлу. Тут ёсць адчыўкі на спідран, блин. Я ніколі не буду рабіць. На 100% прайсці гульню за 30 гадзін. Still Soul, Still Heart. Не. Давайте паглядзім, што тут будзе зараз. Так, ну все, тогда мы отсюда повертаемся. Ой, я не могу отсюда повернуться. Ну ладно. Не, я на сюда не мог. Назад, наверх. Ну, я на самом деле нават не ведаю, дзе шукаць гэтую лакацыю. Хаця, мабыць, там ключ нейкі быў, якой набыць трэба было. Мне падаецца, гэта не ў ключе справа, но ўсё роўна. У нас ёсць што тут рабіць яшчэ. Забирайте меня. Так.
Где я там не набыла ключ? По-моему, у Цитадели. Ben Vetra. Neralela. Угу. 650. 720. Neralela. Ну, мне падаецца, мне на гэта хопіць. Neralela. Мгм. Так, 10 тут я не тут, вось тут вось. То бок зноў сюды. Я сюды, вось тут штосьці было, я адзначыла. Но не гэта. Не пайшла. Пытаюць загары. Ніколі не выкарыстоўваецца или збільшваць катушкі. А, гэта ўвогуле... Блін, я думала, гэта апгрейд, а гэта... Блін, я думала, гэта вось гэты апгрейд. Я была... Упс. Ну ладно. Ладно. Карацей, я толькі што вось скончыла гульню, ну, фінальнага босса, страчаны лейс забіла вось. Таму я зараз просто іду, куды вочки глядзяць. Не апгрейд, а развод на бусіны. Ну все, 720 так зашмат, но я думала, що гэта будзе апгрейд. Так, тут униз. Ой. А, я памятаю, тут штосьці зрабіць. Не тут. Ось тут. Так што мне з ім рабіць? Лайно. Ладно. Тады іншае пытанне. Я набыла ключ. І я не адзначыла нідзе, дзе зачынены двер. А яна дзесьці-то ёсць. Я просто яе не адзначыла. Та нідзе. Мабыць, в DLC будзе штосьці. Угу. Ладно, тады, куды пойдзем? Якае пытанне, куды нам трэба? Потому что я ўжо, мне падаецца, ўсё знайшла, што можна знайсці, усе шляхі. А, ну толькі, карацей, калі будзе апдейт вось гэты,
Мне было бы цікава паглядзець, што вось гэта вось за сайт-квест. Ну я ўжо хадзіла па гэтым мясцінам, то бок пад Chapel Fallen to the Monarch's Might, то бок месца, дзе вось гэты фінальны босс быў. Гэта мы знайшлі. Overcome Collapse to the Black Thread Plight. Над лагерам, якой знішчыўся праз чорную вось гэтую вось цемру. Гэта, мне падаецца, гэта. Гэта, як яго? Ботом. О, тут штосьці ёсць. Не? Ну нічога нема. Хадзіти патрэбна па чарзі? Куды? Так я ўсё равно хадзіла, і я там нічога не магла актываваць. То бок так, я пайшла ў першае вось да вось гэтага месца босс-батла. Дзе яно? Вось тут, вось сюды я прыйшла. Вось тут все абшукала, нічога не знайшла. Вось тут я хадзіла, то бок я вось тут знізу, вось так сюды, тын. Нічога не знайшла. Ну, сапраўды. Я зразумела ўжо, што пра квест з грыбом так. Я, мабыць, гэта і не адразу разумею, но калі падумаю, то магу зразумець. А пра DLC, што я гаворыла, гэта тое, што господи, не DLC, апдейт. Я бачыла, што вось у новай версіі гульні, якая зараз у бэце, ты калі вось так кідаеш іглу, зараз ты, напрыклад, вось калі ты ідзе вось у бон-ботаме, калі ты вось кінеш, яна вось сюды на лакацыю не пройдзе, то бок ты калі вось тут вось пракінеш, яно як быццам там нічога няма, хаця там ёсць. І ў новым DLC ты можаш вот адсюда так закінуць іглу наверх, што ты вось дасюль прям далеціш. Вось. Зараз гэтага нельга, таму што там канец лакацыі, ну тако не, там няма даху, хаця ён ёсць. Вось. Неяк так. Давайте тут пабегаем, мне трэба яшчэ сколькі там 3 або 4 на вось гэты сайт. Мабыць, знайду тут яшчэ гэтыя згусткі цемры. Десяти.
Якби цим тут щось і чую. Ага. Ось тут якби сам щось є. Ладно. Ладно, куда мне сейчас сходить? Можно вниз и вправо. Мгм. Так, это было вось на початку стрима, тому я так його і назвала, тому що я видела, що ми пойдемо до блошек. Так. І повністю заапгрейдила. Нас зараз тут заб'ють. Ладно, не забили. Амаль. Я не глядел на назву. Ну, вось так вось. Ось такая вось у нас назва. Стрима. Так, ну тут нема. Это згустка. Тут докладно буде, я не заўсёды ў гэтых вялікіх вось лакацыях вось таких. Як гэта? Не злуйцеся на меня, но я, магчыма, пойду на гэту. Пагляджу гайд з гэтымі грыбамі, хаця бы першую. Як яго? Я это не адчыніла.
Это шорткат? А, это один великий шорткат. Окей. Можно без гайду. Ну, добре. Можна. Лес подказкою чату. Ну, давайте я так спитаю. Я правильно зробила, що пайшла вот сюди, і ось тут ось так пройшла, сюди, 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 сюди. Або ні, або це все було неправильно, і я... Ось просто сказати правильно? Ні, увогуле неправильно. Добре. Добре. Ну, древно, но добре, що я нічого не пропустила там тоді. Ну, то бок, що сюди я тоді докладно можу більше не йти. Угу. Що ще? Тоді... Господи, тихо ти квест, ось. Underchapen fallen to the monarch's might. Пад гэтай колокольні, якая пала пад магутнасцю монарха. Маей ідэяй было, што вось гэтая колокольня галоўная, і яна пала, і то бок вось тут вось дзе яна была зруйнавана. Но гэта не то. Белхард, ну ён не паў. Або паў. Ён не паў. Бон-ботом потым там, гэта другая строчка, мне падаецца, гэта бон-ботом. А, і яшчэ я тут не знайшла одну цэлую лакацыю, для якой трэба мапа. Вось, ну, у меня няма ачыўкі на мапы. Вось. Чапел. Ну, не магу нідзе больш успомніць, сапраўды. Мабыць, у Греймары дзесьці, но я думаю, не. Мне падаецца, першае гэта дзесьці ў цытадэлі. Мабыць, вось тут на ўходзе, вось тут, або у вялікіх брам, штосьці вось тут мяне цягне. Дзе пачыналась... Тады у меня ёсць тэорыя, што Underchapel, то бок гэта першая лакацыя, там, дзе мы толькі пачыналі, потом Overcamp, Collapse, The Black Thread Plight, гэта вось над Бон-ботомом, Scorchfield, and Shellsback. А, гэта карацей у тым парадку, як мы знаходзілі лакацыю. Ну, плюс-мінус, як мы іх знаходзілі. Ну, ладно. Ну, все, тады побегли. А, так, тут гэтая мурашиная королева была. Угу. Ладно. Hello.
Ну, гэта я знаходзіла. О! Навіть звичайний NPC тут. Ну, не NPC, а ворог звичайний. А я була, ось тут ось ворог ось такий ось. А ти не бачив, а я бачила. І я перемогла. Ось так ось. А, Руин Чапел. Руин Чапел. Это яно. Здравствуйте. Вітаємо. Скорочена зброя відовочно спіть, но заточена ні як нічого, що я раніше бачу. Подорожничать под такою речью, но подорожничать наверх можна потребувати іншого бачення. Сэр Предвестник, подаецца рэдка. Мы з вами сустракаемся. А, не, гэта мне падаецца рэдкае супадзенне, што мы сустрэліся ў такой далёкай краіне. Магчыма, вы за мной прыйшлі? Ну, то бок, шлі па маім крокам туды. Шлях, які сустракае сам сябе, сапраўды дрэнны портент, я не ведаю, што. Тыя, хто глядзяць у бакі, добра гэта ведаюць. О, прабачце. Ага. Разумела. Так, наступны, мне падаецца, над Боунботамом. Прям написано ж. О, боже, окна. Overcome collapse to the black thread. Сука.
Щука. Так, тут нічого. О. Я пераблытала, я подумала, што вось гэты шапаток вось гэтага ворага, гэта вось гэты грыб. Сюды, мамаць? Ой, гэта яно? А, не, гэта гулькі. Вось. Вялікія крокі рушаць гэты свет, но маленькія крокі не трэба іх на іх гэту увагу. Карацей, не трэба іх недооценивать. Одна таємниця веде до іншої. Коротше, штосьці там у траўніку пашвары, гэта будзе полезна. Як заўсёды, сэнс вельмі недасягальны у вашай рэчы. Не хочаце ли напрамую со мной размаўляць, сэр? Маленькі крок для людства, велізарны для грыба. Так. Давярай сабе і іншым. Вырашэнне заўсёды блізка. Ох, прабачце. Угу. Наступне. Scorchfield on edge, shells black and burnt. Выгоране поле на эдже, на краю. Ну, мору тут усё гарыць, но яно не выгаранае поле. І шэлы чорныя, гэта у абіс шэлы чорныя. І у Blasted Steps, і у Warm Ways. Field. Штосьці Field павінна быць. Farfields, мне падаецца. І вось тут вось якраз такі, вось тут чорныя, по-моему, гэтыя панцыры. Добре. Так, я пойду чай зроблю. Чай, гарбату. Потому что я гарбату п'ю. Зараз повернусь.
Я тут карацей. Гарбата гэта вторая назва, ну і класічная назва беларуская чаю. Вось. І но калі вось пачалі па вось гэтаму бавоўнаму шляху, так, прывозіць гарбату, ну чай, то бок цейлонскі, яго сталі называць чаем, то бок таму што чай, ну чай, вось гэта ўсё. Но у Беларусі як бы у беларускай мове хутчэй і чай і гарбата гэта валідныя назвы. Просто хтосьці можа сказаць, што гарбата гэта травяны чай, ну таму што у Беларусі не было гэтага чорнага, ну звычайнага, якой вось возяць адтуль. І хтосьці можа сказаць, што гарбата гэта травяны дакладна чай, ну той з траў, якія на Беларусі раслі, то бок традыцыйны, можна так сказаць, або зялены. Вось, а чай гэта вось чорны цейлонскі чай. Но і так называюць, і так правільна. Вось. Просто я п'ю зялёны чай. І травяны, вось гэта вось всё мешаю і вось. То бок гарбата гэта не якая-то канкрэтная назва чаю, гэта таксама. То бок калі ты скажаш гарбатавы чай, гэта будзе, як сказаць, не ведаю, хлебны хлеб або штось такое. Ну, гарбата гара, так. Гэта было б добрае такое, як яго. Гульня на словах. Так, зараз направо, наверх. Пробачьте за сёрбання. Я ж не могу просто так, мне ж треба з сирком. Так, а як тут? Сюди? Упс. Пробачаємо, дякую. Вітаю. Bemino, Lelos. Як завсюди. Я вже не здивлена. А я тут была? Так, я тут была. Вітаю.
Природа супраць цябе нічога не мае, ну, або не прырода, або элементы, як бы, як яго, вецер, вагонь, вада, вось гэта ўсё, яны не супраць цябе, у іх свае жаданні. Калі адзін прыкмеціць вялікую вышыню, то гэта проста відавочнае жаданне пачаць лезці. Трошкі залішыць за сабой ты вырашыла, так? Кампаньён для гэтага падарожжа. Ох, прабачце. Окей. Хотя, ладно. Я не паглядзела, дзе наступная. Ну, зараз паглядзім. Наверху вежи крутятся. Побач с хирургом. То бок цитадель, где белый покой. Дзесьці тут. Мне падаецца, дзесьці тут, то бок у Гранд-Беллавей і сюда. І сюды. Або у спа. Не, далеко занадто, мне падаецца. Я думаю, Whiteboard. Або. Ну, у Греймер я не ведаю, что такого тут крутится вежи. Но вось тут уже гэтая лекарка, якая нас з гэтага ад паразіта вызваляла, то бок яна сёрджан, то бок гэты хірург якога. І тут вежы, дакладна. Вежа. Цікава, што з'явілася функцыя пераскока стрыма ў часе. Гэта якая функцыя, я не ведаю. Што ты маеш на ўвазе пад гэтым? То бок зараз у кропку. Добра. Балхард. А цікава, гэта я не прапусціла нічога? Таму што вось гэты месседж. Гэта было вось тое, што я ўжо знайшла па сюжэце, або не? Бо гэта мне штосьці кудысьці трэба будзе пайсці. Акцыя СМС. Ну гэта ад Лейс? Мне падаецца, гэта ад Лейс, або не. Малявать.
А я заховалась? Я заховалась, добре. Якою мовою ти поза стримом розмовляєш? Як це? Звичайно, російською, ну ангельською так само багато зараз розмовляю. Вона тут есть? Нао! Шушуно! Есть. Так тут же можно подняться. Это ведь чудовно, что я зараз зробила себе зброю. Ну де гэтай рыб? Вежа, мабуть. Ой, конечно, ён тое ж. Так, камунікацыя ў сердце гэтага ўсяго. Величайшая боўст. Боже мой. Это калі гэта. Калі, карацей, пра сябе вельмі, як гэта, багата гавораць у... Як это? Не лезть, а калі ты накручиваешь усё больше и больше, ладно. Забыліся.
И наималейшие шепотки во всех есть свой сенс. Не вдумывайся в его словах. Это же адзінае, што мне тут злішалі. Так, тут твой сэнс добра зроблен. Нават кветкі, нават у кветак ёсць свае гісторыі, якія яны могуць расказаць. Ліхтары, або промені свету могуць быць праліты везде. Янара. У меня няма ніякага жадання перашкодзіць вашым медытацыям, Херальд, ну або як яго, вядун. Ну я вельмі хочу паразмаўляць з вами, калі вы мяне паслухаеце. Памятай усё гэта, запішы на радках. Ты потым будзеш рада, што ты гэта зрабіла. Ты можаш взяць гэтае падарожжа домой да сябе. Він як дед забув про таблетки, так? Ой, пробачте. Cage of one who raged against the silken lie. Клетка таго, хто супраць шоўкавай лжы супраціўляўся. Ну, я думаю, гэта вось гэты вось босс. Як яго? Якой вы гаворылі, адзін з самых цяжкіх у гульне. Першы сінер, першы грэшнік. Я так думаю. Ну, гэта можа быць і не так. Больш у мяне няма ніколі ніякіх ідэй, таму ідзём сюды. А, только дайте я тут побегаю трошки. Ура! Желание выполнено. Ну вось я на зямле. Дякую. Угу. О, я права. Першая грешница, мій другі улюблений босс. А перший який? Ну, я його вже бачила, коли бачила, то можеш сказати, а коли ні, то не говори. Ну, мені подається, твой перший – гэта мурашиная королева. Штосьці мне гэта говорить, не ведаю, что. Ось, Кармеліта. Так, ось я про яе. На самом... Боже, у самом низе колодца ты можешь только глядеть вверх. Мінулае схаванае ад тых, хто глядзіць наперад. Гэтай эхо ўсё яшчэ могуць табе накіроўваць, так, гэта праўда. Для добрасярдечных зброя можа таксама быць сябром.
Ты так хочешь пойти по ее кропкам, но что ты залишаешь для тих, хто іде потым? Ой, потым. Ой, пробачте. Ну, шучу. Так, куди далей? Fell heart of frost who soars on high. Або пала серце мороза, якое высоко. Ну, я зразумела, гэта карацей на гэтай на вежы, не на вежы, на гары, дзе мы атрымалі даводы. Во, блин, калі б у меня был бы апдейт, я могла бы вось так вось бы зрабіць. Ну, і далей яшчэ, прям у наступную лакацыю бы так могла бы полететь. Як добра. Чтобы дойти до остальной локации живым, треба пройти на сложнейший паркур гульні. Ой. Хочу вже глянути на це. А я не хочу. Но насамрэч я тады не знайшла гэту локацию, так? Потому что я не ведаю, дзе яна. Ну, я маю на увазі, я не ведаю, дзе вось найскладнейшы паркур у гульні. А дзе я пачынала купить? Я не памятаю. Вось тут наверху, так я тут была уже. Я вось тут уже была паўсюль. Вітаю. Ренка quiere. Треба яшчэ вышэй. Ренка quiere. Треба уважніше літити вверх. Бабухна. Як більш уважніше. Ой, ой. Один може завітати до минулого, но потім успоміни становиться супраць один одного, супрослеглыми. Калі ліч кайцоў зноў прагучыць, дазволіш ли ты сваім мінулым дзеяннем затуманіць твае бачанне? Клішнёй голасам гісторыя заўсёды паўстае, каб сустрэць нас. Ой, прабачце. Hello. Мне падаецца, там нічога не будзе, там будзе фігурка просто для яе гэтай хаты хорна, это ўсё. Ладно, куды далей? Past Cradle's Peak, last test of fitness.
крейдл. Вось, за вышынёй крейдл, апошняе выпрабаванне паркуру, карацей, будзе. А, ну вось, гэта апошняе. А то я подумала, тут яшчэ вышэй. Я такая, куды тут яшчэ вышэй? А, і нагадваю, я ўсё яшчэ не знайшла одну лакацыю. Я не ведаю, я яе ніколі не знайду, мне падаецца. Хотя, вось у меня есть ключ от одной двери, но я не ведаю от якой. Тому... Мне падаецца, это 10 тут у цитадели, я там штосьці прайшла і не адзначыла, і уже не памятаю, ці там было зачынена дверь, шчыра кажучы. Мне трэба вось сюды у The Forum. Ты уже была там... Так, я уже была, я узяла гэтую, як яе. Я узяла тут абілку, якая у меня зараз стаіць. У меня ёсць все вось гэтыя шоўкавыя абілкі. Дзе яны? Во, у меня яны ўсё ёсць, я ўсё яе взяла. Вот я говорю, я там уже была. Вось гэта тут, мне здаецца. Так я там усё облизала, пробачьте. Паркурную секцию проходила. Я не памятаю. Ну, мабуть, не. Но я не памятаю. Так, это униз же. А, не тут, не тут. Упс. Так, вспомнила. Что действие. Ось тут ось. Угу. Окей. Ну, будем проходить, будем шукать. Ой. Блин. Тут нема скамей. А, да, так, тут нема скамейки. А я только что подумала, что было бы добро иметь, я не ведаю. Тут так ладно, нельзя отчинить шорткат. Скамейки, коли ласка, дайте мне его отчинить. Нема тут шортката до скамейки. Я тут была, нема тут яе. Не, я просто только что подумала, что тут же няма аналага, напрыклад, вось гэтых соц, блин, першага Hollow Knight, так?
То бок я у першым хлоунаце белый палац, як яго чаціріла, гэтыя соты ставіла і просто калі, ну разумееце, каб просто адна хпшка аднаўлялась. А я гуляла. Ось тут я брала гэтую рэч. Ну я побачила. І вось яна апошняя лакацыя, не? Ой. Заўсёды тут буду заходить и одразу страчивать. Просто. Есть и тут.
Я так і прийшла сюди. На повному хп. Ні. Ай. Пізнавальний факт: саме з цих чушків матір шовку створила ткачів. Так, я ж пройшла, я ж забіла гэтага апошняга грешника, першага грешника. Пробачце. Я ж ведаю. Так, я думаю, мабуть, круг взять, як, тому що ти говориш, що путі гэтый. А, я його не набыла, все. Нема круга, нема проблеми. Угу. Ворог? І... Пробачте, треба было тягнуться на секунду. Ні. Ага, угу. О, боже. Ну просто это легкое. Это яшчэ лёгкае, гэта не ўзровень белага палацу, таму...
тупанула. Вось даблджам гэта і... як гэта? Гэта і добра, і дрэнна насамрэч. Біле палацы в DLC? Ні. Ну, я не ведаю сапраўды, таму што я гуляла ў гульню, калі ўжо ўсё было, то бок я у поўнае выданне гуляла на кансолі. Таму я не ведаю, ён быў там спачатку, або яго дадалі. Ну, яны ж не бескаштоўна дадаюць, то бок гэта як апдейт, а не DLC. Таму я сапраўды не ведаю. Ну, мне падаецца так, ён быў там з самага пачатку. Не, я забылася, што тут трэба. Не размаўляем. У тебе непогано выходить, ты будешь швидше, ніж у мене. У мене. Поглядім. Зараз все, поглядім. Хотя тут что? Ага.
Ой, не у той бок. Я вправо хотела кинуть. Ой, больно. Мерз. Худшей? То есть ти казав, що буде худшей? Ти не бачила, як це було у мене? У мене ці сині черепахи від старості впирали. Вже на них. Розуміла. Ні.
Чому я захотіла пострибати ручки? А не сиділа, чекала, поки він приїде. Ви сидім, чекаємо. Сидім, чекаємо. Ага. Ні. Я ведаю. Так близко и так далеко. Ну. Пофіг. Божня хпшка там бы, навіть коли б там більш не було челенджів, я би все равно просто би увійшла, як я люблю у гэты. У іголки. Ось так, ось як я люблю. Угу. Я не ведаю, что зараз вдарилось, чему я не ударила под себе.
піксель. Один піксель. Я вельмі спадзяюсь, што калі яны выпусцяць абнову, яны зробяць, што калі яе іголка пролетаюць под, то яе маска, яе гэтыя рогі не будуць шапляць гэтыя іголкі, ну таму што гэта жах нейкі. Ну я ж так і шапляюсь, просто гэтай маскай. Во, зноў. Хаця ігла перайшла под, но... Я хилялась. Персонаж більший за голку. Логічно, що там, де прилетить голка, можна не... Не, я ведаю, що гэта логічна. Мне пофіг на то на логіку. Вось. Я хочу, каб гэта была гульнявая умоўнасць, то яна пролетае. Просто калі босы кидаюць свае там іголкі або яшчэ штосьці, яны пролетаюць праз усё. Ну як бы. Калі сама Хорнет была босам у першым Hollow Knight, яна пролетала праз усё. Просто яна гэтую іголку кідае, все. Там яна і будзе. І никакое гэта больше не гэта... Не цікавіла нічога. Як толькі яна галоўны герой, вось, мы подумаем про логіку, мы подумаем про тое, што у яе рогі вялікія, і яны будуць чапляцца за ўсё, што могуць чапляцца.
Ну. Я хотела бы зараз прочитать комментарий. Ні. Може, ще додадим ворога тут, які не дадуть просто тебе стоять спокійно. Треба грати і думати, як не обламати рога, чи як у житті все логічно. Дякую. Дякую за логіку. Не можу натискати кнопки.
я влево хотела. Да я ж не вправо. Успокоились. Нет. О,
Гры ў пекле грыб. Разумееце ли яны, што гэта толькі пачатак? Калі яны выражуць сабе і будуць свабоднымі, ім трэба будзе знайсці новы шлях. О, дзіця чарвя, я не здзіўлены, што ты мяне сустрэла тут. Ходзіш за мной, не так ли? Або клічаш мяне? Гэта правда, што я не шукаў бы землі унізе, калі б не твае вялікія дзеянні ў іх. Но зараз, калі я падарожнічаю па ім, якія малюнкі я бачу. Вогняныя вазёры, запутаныя лясы, пячоры паглынутыя пяском і марозам. Неверагодныя рэчы гэта ўсё. Но гледзячы на тое, што бездань усё гэта паглынае, падаецца, мы з табой. Апошнія з гэтымі ўспамінамі гэтага каралеўства. Я не дазволю гэтаму здарыцца, веснік. Я буду дзейнічаць зараз, каб выратаваць гэтае месца і дзеля сябе і дзеля жукоў, якія жывуць у іх. Як той, хто бачыў так багата, распавядзі мне, калі ласка, верыш ли ты, што маі намаганні нічога не зробяць? Я? Відавочна, ты пытаеш, но у мяне няма адказу. У мяне няма... Я нічога не ведаю пра высновы. Заўсёды мае бачанне затуманена цяперашнім. Толькі падарожжа, якое зараз, дзеля сябе, гэта мая мэта, і гэта тое, што і можа пабачыць маё бачанне. Калі хтосьці іншы можа зразумець гэты стан дзіця чарвя, тады я падазраваю, што гэта ты. Ну, магчыма, пакуль не ў дадзены момант, магчыма, у будучыні далёкай. Калі твае дзеянні змогуць мяне зноў паклікаць. Гэта такой укід, што трэці Hollow Knight будзе таксама з Хорнет, галоўнай гераіні? Або з Лейс, дарэчы. Ну і вось з гэтых пячор вось і мне пара выйсці, ну, то бок зрабіць свой выхад. Нашы шляхі могуць быць доўгімі і вятвістымі, но я спадзяюся, што ты таксама пабачыш багата радасці на іх. Трэці Hollow Knight будзе з грыбам, так. Магчыма. Зараз паглядзім, куды ён тут уляцеў. Вы ворагі? Хто вы увогуле? Да, Фенестра. Ага, гэта бясконцы пустачы, калі я буду перасякаць іх зараз, то Фарлум падзе. Я зрабіла свой выбар, я не залішу гэтых жукоў.
Все, треба идти вниз и вызволить их. Ворох некий новый. Ну, з їх тільки гэты падають як. Ой. Буде смешно зараз помярить. Город без імені. Солодкі обяцанки, які шептуць, зараз толькі ветер, а з глыбіні ўнізе сяброў. Короче, сяброў спакушылі, каб уніз сысці. Мементо з паверхнасці. Яго можна ў доме поставить. Ну, гэта ракушка. Бо тут раней у ліфты жылі, магчыма. Глядеть. Туннель униз. Ну, пойдемте. Тут же нічого. Ой, пробачте. Або гэтых нафарміць, таму што іх же трэба для гэтага. Ось для гэтага. Яшчэ 3. Каб паляўнічага нататкі былі. Ну, давайте, каб зноў сюды не бегчы. Ну тут спавниться. Мне падаецца. Эй, сюды, сюды. 2, 3. Ну все, идем вниз. Так, мне треба на секунду дойти, я повернусь зараз. Так, на пару хвилинок перепинок.
Так, я повернулась. Дякую, що чекали, коли хтось чекав. Не ведаю, куди далей. Треба би мапу гэтай локації. А, гэта шорткат. Ну ўсё тады. Я адсюль прыйшла. Вывода. Что, я отсюда не могу зафастравилиться? Пью воду. Мгм. Эри паркурить не вмеют. Ну там была земля, я думала, что яны ж могуць ад гэта з іншага боку. Так, пойдем, здадим сайт-пэт. Мне падаецца, я яго брала ў Белхарце. Поставим гэтую реликвию себе на палічцу, паглядзім, што яна зробіць у нас в доме. І зробіць ли яна ўвогуле штосьці. Вось, здаем квестик. Темные сердца. Ага. Я ще не знайшла дві частки маски. На жаль. Мементо. Я не ведаю, што яны дадуць. Можна до варанів. Можна, но я не ведаю, що там рабіць. Ну можна відавочна. Імпровізуй. Ну вось, Кроу-Лейк. Ну, мне нічога гэта не каштуе. Мы уже забілі всех, нават самых гэтых дрэнных. Ворагаў мы забілі. Веточка, ключ. Ну, мне падаецца, мабыць, там вось, як я гаварыла, нейкая дверь трэку, я забылася. Потому что я люблю забываться про дверы. И не отзначать их на мапе. Вось. Это классичный. Моя тактика. Не втекти двері, добре. Ну, мені нектар не потрібен, хоча я не пам'ятаю, що він вогулю робить. Hello.
тут... А, так, я тут была. Это такая, мабуть, что стеновая. А, не. Ой, блін, я забула, у Белхарті треба було мапу набити. Мабуть, у яє була б мапа вигляди локації. Тепер паркурний. Тут можно это робить. Угу. Раз уж я тут полетела. Чому сюди не поглядеть, что тут есть? Нарешті, от. Ну. Ну, ось тут я була. Ну, тут поглядим, что мамся тут забыла про дверь. Усё магчыма. Не, тут нема ніякої двери.
А где это я? Что это я? Мару аса. О, ваярка, я чуў, як ты падыходзіла. Чаму, навошта ты прыйшла? Відавочна, ты же не хочаш пабачыць гэтыя длінныя пячоры, якія, як іх, разрушаны. Раджу перад спогадам прайти праворуч. Ну вось я праворуч, мне падаецца, і прайшла. Agina Fora. Шлях был адчынены, сэр. Я толькі пайшла па яму. Правильно ли я думаю, что вы раньше тут жили? Я Раз. праворуч, добра. Так, і яны былі вельмі цудоўныя гэтай мясціны ў свой час. Канец Фарлума ўжо блізка, но мае пячоры, гэтыя пячоры, былі зруйнаваныя задоўга да гэтага часу. Гэтай яскравай краіны, я апошні з гэтай яскравай краіны, цяпер залішаюсь да канца і памятаю тую прыгожасць, якая тут раней была. Палі ворона знайшлі новую лакацыю. Люблю за такі Сілксон. Добра. Полера. Больш не будзем размаўляць, ваярка. Дазволі мне гэтыя апошнія моменты Каспин? памяці. Як жадайце, сэр. Больш не буду вас турбаваць. Maruka. Veranu. Jaculi. No in shadow. Ну я один раз паспрабую. Толькі один. Ну, я ж зараз памру. Або гэта толькі ўспамін. Ну, я думаю, я памру і прагуляюсь. Так, одним вочкам. Ну, я думаю просто, што гэта гэты. А гэта лакацыя. Я думала, гэта босс. Jaculi. Красивая локація. Міф, який ми зробили. By Grace, by Blade. All about before. Все преклонялось перед зеленой принцессой. Я преклонялась. Траченное Вердание. А як адсюль сысці? Або нельга? Угу. Ось так магчыма адсюль сысці. Все народженные храбрыми. Им правильно. Він сказав принцесою. Мені подається принцесою. Магчыма, я не так. О! Это у першым Hollow Knight такое было.
Коли я грав, він говорив партнер. Я зрозуміла було, що красный зеленый, а зеленый голубый. Notelia. Mar Assa. Короче, это некие воды супокоивающие. Короче, калі вось мы 3 тыя статую разбурым, то тады абудзецца гэтае повіша. А, не, 3 вось гэтых фонтана трэба. Вітаю, Васевич. З днем родной мовы, з днем родной мовы тебе таксама. Лібе жартів для мяне це гісторыя прынца ў гульні Рыжків раскрывае лінію кахання ў разе краще, ніж дзейкі сучасны голівудскі фільм з бюджэтам 100 мільёнаў. Ну, я на дадзены момант не бачыла. На жаль. Треба було іншим. Ну ладно. Я не умею бить под себе, на жаль. Умею, но... Другі. А де третій? Ось. Глядеть. Уздымите свои голосы и доведаетесь нашу Грейс. Все? Mar Assa. Тут нема скамеек. На дадзены момент я не знайшла ни одной.
Отсюда прийшла? Ні. Домик. Ага. Valera. Наша столица такая великая, ну, побудована такая великая. Гэта место нашага незалежнасці, но я не могу ее вспомнить. Чаму яна так размываецца? Чаму я не могу вспомнить гэтае свяшчэннае месца? Потому что там ткач засел. Ой. Нет. Пойму. Ладно. Добро. Ну все. Абатюль. Почекайте.
Maru asa. Вось след аленя, якога дакрану, якой сам, мабыць, бледны, або яго дакранулася, вось гэта бледная благадаць. Мы палявалі на яе, падбілі яе, як тыя, да нас ніхто не змог. Да нас ніхто не змог такое зрабіць. Гэта доказ, гэта стаў доказам нашага величества, і гэта была адзнакай нашага бажественнага права. Notelia. Ну, не вельмі мне б хацелось обламывать рога. Яны яшчэ змяняюць траекторыю. Ой. Так, ну зато сходим зараз направо. Ось сюди. Ні. Почнуть. О, мапа Верданії. То бок вось якой яна была. Угу. Спогад підеш віддалі не получиш, праворуч підеш, карту знайдеш. Добре. Дякую, великий. Тады за такі ось парады. А я там хвалявалась, что я там хожу и не могу знайти мапу ніякую. А яна вось тут ось.
ладненько. Notelia. That's fine. Мені такі моменти не дуже подобаються у гри, взагалі немає натяку, ці карти ще попробують цей прохід знайти, всі б шукали у спогаді. Так, так. Ну що ж зробити? Ой. Я думала, мабуть, тут зліва так само щось є. Давайте уже скончим это оленяние. No, in shadow, in shadow. No. Holera. Не, ось смотри, гляди. All about before Princess Green. Принцесса. Принцесс. Все, подтвердили. Что тут принцесса. Там скамейка. Її тут нема. Вона могла би бути тут, но я її тут нема. А як тут уліво вийти? Так, тут треба обов'язково наверх. І плавка. Угу. Плавка у іншому виміренні просто. Мантеса чимось мені подобне. Я не... Что у нас тут? Будет мне як нормалёво атаковать, коли ласка, а не плевать как этому лайном, пробачьте мне. Ну, сама запитала.
Мгм. Ой, я не побачила. Ой, у тебе було багато бусин. Ні, я усе бусини злила там на вишині. Де ось гэтай. Ось тогда було багато бусин, а зараз там. Maruka. Ну там було 200, ну не більше. Jak $200 гривень, это хорошая шавуня. Ну. Так, я не пам'ятаю, мені подається, мене тут увір. А ні, поспробувала. Угу. Ой, не отрималося у меня тут наверх подняться, тому у нас сюди. Все, я готова до босфайта.
Мгм. Я теж дуже рідко використовую червоний інструмент, тільки на фінальному босі зрозумів, яка імба мушка плюс яд. А у меня только один может стоять, так что... Так что, на жаль... Так, давайте тут наверх поднимемся, поглядим. Віншую, меня тут зараз заб'ють. Давайте поглядим. Яд — це сильний інструмент, біжи в форест. Це нормально. Зараз мені тут заб'ють. Хочу эту музыку продбоссовую. Ладно, мабуть, не заб'ють. Делаем это место. Ладно. Пойдем поглядим, что тут. Знову побачить гэту краіну закінутую, преданную. И трон, я не могу сидеть на нем один. Вы были смертными жуками, які просто смертными жуками, які потрапили под бледную істоту. Служение або знішчэнне. Это один лёс, гэта адзіныя лёсы, якія такія, якія бледная раса дазваляюць. Wenera. Адчувай сябе вінным у тым, што цябе тут не было, сэр. Вас тут не было, сэр, но ведайце, што гэты канец быў непазбегальны. Ён бы здарыўся, калі бы тут засталіся, калі бы вы тут заставіліся таксама. Усё было б. Не супаковывай мяне, ваярка. Гэта ўспамін мой і толькі мой. Я не буду цярпець твайго уторгнення ў яго. Ты тая, хто у гэтай святыя пакоі прыйшла, падрыхтуйся пабачыць нас і ведаць нас, кіраўнікоў Верданіі, разам у нас у нашай найлепшай форме. Ой, я забылася. Я забылася. Що робіць? Ну ладно. Міофене? Так, цікава, гэта я вось збірала гэтыя рэчы, каб вось зайсці ў іх пакой? Не цікава зараз, або не. Но механічныя мне вельмі спадабались. Так.
Розтягую спину. Механічні боси. Мені вельми сподобались. Friend! Ladara! А. Ну, буду ведать. Упс. А як? Я просто його докранулася, його п'яточки. Пехар Зеленого Принца віддав своє серце, щоб зробити механічних таксорів, які мали захистити Вердані, але щось пішло не так. Maruga, verano, Не зуміла. jak Ladara! Friend!
Я докранулась просто до його п'яточки знову. Shaku. Benny Frank. No in shadow, in shadow. No. Не цікаво, ось ті сфери, які я збирала, вони на щось типу впливають, або ні, або я. Ну, просто так, як зараз збирала. Або я не відчинили зараз боса ось. Ну, я просто не бачу. Lavara! Упс. No in shadow, in shadow. No. Пофіг. Lavara!
Боже, No, in shadow, in shadow. No, насамрэч не вельмі цяжка. Ой, просто трэба было да іх гэтымі лініямі назіраць, каб танцаваць і кахаць напрыканцы разам. Я толькі што зразумела, я забылася дзыгара гэты квест. Я толькі што зразумела, што ты вось калі пра прынцэсу запытаў, моментер перамагчы кловерных танцораў. Я яго забіла. Карацей, я толькі што зразумела, да чаго ты спытаў пра прынцэсу. І гэта так, я ўспомніла, што раней было ў гэтым квесце, таму што я забылася. Я забылася, што яны оба мужчынскага полу. Вось. І гэта не прынцэса, гэта хутчэй усяго прынцэс. То бок прынцы, то бок прынц у множным ліку. Вось. Таму прабачце мяне. Я забыла ўвогуле, што гэта за персанажы. Вось. Нічога не памянялі, просто прынцэс, прынц, но іх много у множным, карацей, вы зразумелі.
Сдвоенное сердце бьется востро и ясно. І што яно нам дасць? Просто дома можна будзе паказаць. Мне цікава, навошта гэты ключ. Ладно, ідзем да ворона. І мне падаецца каханне і каханне ўсё. На гэтым. Так, ну что, я пришла до ворона, что тут повинно быть? Это яны меня покликали. Давайте. Ворон, Крумкач. Ой, я не поглядела на свое хп. Я подумала, что я его зараз легко затанкаю, но я вообще его не затанкала. На жаль. Так, тут... Не, ну это мне подается ближайшее место, и так откуда можно бегче. Угу.
Зараз прочитаю великий коментар. Пробачте. Момент Крумпачок. Ти зауважила те, про що я говорив, про те, як розкрили лінію любовно. Найважливіше було у Мосфеті з механічними танцорами, коли один з партнерів помер, та інший вже бівся ніби по інерції. Він був ще живий, але зламаний всередині. Як на мене, це гарно передає те, що відчувають люди, які втратили кохану людину. Так, так. Ось ти як зараз предметил, я ўсё вспомнила, но просто калі б я, магчыма, Silksong праходзіла запар там увесь месяц, ну і кожны дзень бы гуляла, і вось гэта ўсё, потому что вось першая палова гэтага квеста у мяне была ну, у мінулым годзе літаральна, вось яна была ў восені, і я просто гавору ўжо, ну, не памятаю нічога. Вось. Ладно, памятаю, вы зараз успомніла, но так, гэта ўсё велізарна для мяне. Ну, не велізарна, даўно. Вось. І калі я на Ютубе буду перагляджваць, не перагляджваць, буду глядзець все гэтыя відэа з сапраўдны лор Silksonga, або там якой самы трагічны квест у гульні, ну, вось гэтыя ўсе від відэа разбіраюць гэтую гульню, я, магчыма, так, буду прям пранікацца гэтым. Зараз мне просто бы яе дапрайсці. Це так просто, але, як я говорю, зараз часто фільмы з бюджэтам овер дохуя мільёнаў так не можуць. У фільмаў з бюджэтам овер дохуя мільёнаў мэта адбіць гэтыя дохуя мільёнаў. А тут мэта не так... Ну, тут мэта... Чаму, мне падаецца, Silksong і Hollow Knight першы такія папулярныя, таму што яны гавораць большае, паказваючы меншае. То бок тут нават агучкі няма, хаця яны на Silksong маглі б себе дазволіць ужо, таму што ў іх былі добрыя заробкі з першага Hollow Knight. Но яны гэта не зрабілі, і вось маглі бы катсцэн дафіга зрабіць вось гэтае вось всё. Но яны вось абіраюць праз вось такія рэчы, як ты гаворыш, праз вось босс-файт, дзе просто... Ну вось, сапраўды, калі ты перамагаеш першага, ужо насамрэч няма мэты, у цябе, ну, другога ты таго механічнага аўтаматона пераможаш, таму што ён замедляецца, вось гэта всё. Ну, зрабіць гэта вось... Гэта рэжысура, гэта вось сапраўдная рэжысура, і дакладна гульнявая, то бок толькі відэагульні гэтыя могуць насамрэч так зрабіць. Вось. Таму я і люблю гэтую медыа. Кроубелл. Што гэта?
Круто будут збиратися розари. Моменти для дома. Так, добре. У мене все ще залишається апошнє питання, куди пасує той ключ? Куди я повинна його уставити? Так, тут я все зробила. Просто simple key. Простый ключ. Ой, не то. Ён зараз пригадаю чомусь ось автомат шовкових сердець. Це яно? Або ну 84% гульні. Усього раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І гэта вось апошняя, якую я збіраю. Де маски? Маски. Ниже. У тебя все 3. У меня все 3. 1. Ну, і що робити тоді, коли всі 3? Ладно, я хочу во всілякім випадки я зараз хочу Белхард поставить вось гэта, што мы зараз зрабілі. Середини і колонок со скілами. Бачу. Так. І што гэта значыць, што яны ўсе 3? Што гэта значыць? Мне давайте у гэтай да Атлы зойдзем. Точнее, хутчэй да Евы, но я так усталяваць званочак, усталёваем. Да, у гэтай, боже мой, у гнездо ткачоў Атла, і туды мы... Вось, у меня няма вось яшчэ 1, 2, 3, 4 момента. Вось гэтага няма, вось тут чагосьці няма. Це означає, що в тебе буде 3 полоси шовки регенерується. Я хотів глянути, бо 3 серця, получається, від секретного босса. Думав, ти уже не пройшла. Ну, ось, подається, що пройшла.
давайте да вось гэтага як яго да бону потама. Просто насамрэч я тады лічу на гэтым плюс-мінус як бы 100% яе дапраходзіць, ну кава, канешне, знайсці ўсё, но мне падаецца, я ўжо ўсіх асноўных боссаў перамагла, все сайды выканала такія самыя вялікія. Мне падаецца. Вось. Мабыць, я і павярнусь калісьці да гэтай гульні. Ну, не калісьці, а дакладна, калі там выйдзе абнова, мабыць. Я дастаўку там нейкую зраблю, таму што я бачыла, там ёсць адна дастаўка. That's fine. Всё. Medina Fora. Ironare. Не-не-не. Yanara. Я хочу вось так зрабіць. Панцыр з жалезу, такі свет за ім. Гэта жыццё працягваецца, наша шоўкавая погляд, гэтая форма такая хрупкая, наше адчуванне. Парухаваць, а як? Палічыць. Мне гаворылі, што гэта залежыць ад гэтых ад каго? Вось, ад memory локетаў. Только вось пытанне, мне трэба іх зараз устаўляць, то бок пракачваць гэтыя крэсты, або не. Ну, я магу пракачаць, мне не цяжка. Так, трэба іх устаўляць? Ну, ладно. Я не магу гэта ж зрабіць зараз. А, вось тут ёсць скамейка, ладно. Ну, напрыклад. Окей. А, тут я ўсё адчыніла, тут я ўсё адчыніла, тут я ўсё адчыніла, ўсё адчыніла, ўсё адчыніла, ўсё адчыніла. Ну ўсё, у меня медальёны локеты яшчэ ёсць, а слотоў больш-то і няма. Давайте хантера паляўнічага поставим. Вось я сколькі магу, столькі ўкачала. Да, Фенестра. А што рабіць у мяне? Я ўсё, што магла, ўкачала, у меня ёсць яшчэ локеты, но няма больш крэстаў. Не, я не ведаю. Тут же не гавораць, што у вас толькі там 5 крэстоў з 6. Адкуль я ведаю? Хорошо. У меня есть паляўнічий хантер, рипер жнец, Wanderer, на яком я зараз заўсёды гуляю, вось гэтай самый хуткі, карацей, біст пачварны, вядзьмарка, віч і шаман, шаманскі. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
нема архітектора. Добре, поїдемо зараз у цитадель. Так, я тоді поверну свій улюблений Wanderer. Так. Ну, я думаю, що мені кудись сюди, так? До його. Тоді до Санклава. Угу. Ну ось так, я пам'ятаю. Ну я так і подумала, що мені сюди. Вітаю. Нічого. Optumera has olame. Hello. Досколем. Мне бы это, конечно же, допомогло трошечки. Ну ладно. Як ёсть, так ёсть. Що ви тут робите? Wenera. Timia yen. А як де її потрапить? Я забилась. Я забилась в Гуглі. Я тут була зараз. Дякую велике за допомогу. Треба було заховатися. Сюди, я думаю. У механизмах? Вот у Колдрані хтось есть. У Колдрані магчыма тады. Котле. Так. Котел у нас это вось тут есть. То, что нам треба. Сюда.
О. Вітаю. І ключ архітекторки. Вот гэта добрая рэч. Лайно, я уже позабивала всех боссов, и мне вось гэта я бы набыла. Двери сверху. Окей. О, часовня архітектора. Мгм. О, все кресты. Дякую, великий. Можа ли гэта скончыцца? Заўсёды вечнае. Заўсёды іншае. Можа ли гэта скончыцца? Наша надзея. Дизайны божественныя. Будуйце, крафціце, праходзьце, заўсёды вечнае. Заўсёды іншае. А вось гэта. Ні, тут нічого нема. Ну я тут нічого не знайшла. О, самое великое питание, якой тут косой. Окей. Ну як гэта під себе, коли б'єш, ось. Я хотіла спитати. Kadastama. Угу. Ulama. Nesvir. Так, давайте набудем у яе хоч апгрейд тулоу, як мінімум. Увогуле, все, что можно, мы яе набудем. А мне не хопить на апгрейд тулоу. Это ровно на гэта. А, у меня яшчэ няма. Разумела. Не, пробач, я намагаюсь ось так робити.
Ну что? Ой. Раз, два, три, 4. Ровненько. Ну все, йдемо до яє. Знову. Так, тільки спочатку зміню крест на Вандерера. А, і нагадаю, я все ще не ведаю, куди гэты ключик. Просто ключ падыходзіць. Куды яго трэба? Вось гэты, вось Simple Key. Ну ладно, гэта таямніца застанецца нам на потым. Не. Ага. Your amulet within a single shell builds through and bound to aid your growth. Вона ще нам допоможе. Апошній Одесі. запит від яє. Что ты хочешь от меня? Только иметь твою душу, мои свои воспомины, пов'язані у твоєму панцирі. Так само, як ти зробила з тими іншими, з якими ти змагалась в цих країнах. Міофене? Ты пытаешься, чтобы я тебе повязала, я ведаю, что твой розум больше не будет існаваць тады у незалежным стане. Я ведаю, и я все еще шукаю гэта з радасцю. Каб быць прыяднанай з такой развязанай. Это самый лепшы пабег, за які я і малілась. Хоць вага вякоў, Амоль прымусіла мяне забыць. Дорогая леди, выканайте ли вы мое ожидание повязать Еву? Вашей милостью я, наконец, вызволена с своего лесу. С радостью я принимаю наш союз, Ева. Больше ты не будешь покутывать у вечности одна. Повязанный мастацтва Евы Style Song. Ева — гэта душа з моцю, якая ўнутры. Калі вы будете адпачываць на скамейке, то шоу будзе узнаўляцца. Все, мы повязали Еву. Добренько. Давайте тогда присядем, поглядим. Не. Ну что ж. Я ведаю, что вось у меня яшчэ вось столько ўсяго не знойдзена, у меня только 86% гульні пройдзенай. Но ўжо 6 гадзін стрыму, праз 3 хвіліны будзе. Я думаю, што на гэтым
На гэтым такое вось прям праходжанне скончыцца, на жаль. Сілксонгу, мабыць, я павернусь. Ну просто я тады ўжо дакладна буду глядзець у хайт, таму што я нічога больш не магу тут паглядзець. Гэта дакладна не двер, таму што я там уже была, і гэта не двер. Гэта штосьці іншае. Я не памятаю, дзе тут гэтая апошняя двер. Вось. Увогуле. Таму неяк так. Ну што, я думаю, на гэтым усё. З гэтай гульнёй я магу тады, як гэта, без нейкай там карацей, пачынаць новыя гульні, і калі мы больш не павернемся да Сілксонгу, ну і не павернемся. Вось. Ну, таму што, магчыма, тут яшчэ адзін стрым можна зладзіць, ну, гавару толькі з гэтым гайдамі, таму што я не буду тут бегаць і ўсё вылізаваць, або з падказкамі чаціку, як зараз. Дзякуй вялікі, Дзыгар, за падказкі. Вось. А то я б не знайшла б нічога тут. Ну, і ўсё. А, не, давайте скончым у Белхарці дома. Я хачу вось, каб... Падказкі ўжо скончылись. Ну, вось. І ўсё тады. Мабыць, там не двер, мабыць, там, я не ведаю, нейкая скрыня або штосьці такое. Мне падаецца, сапраўды, ўсё вялікае я ўжо зрабіла. Зараз да гэтай злёта, да шакры. Any friend? Не, нічога яна мне не можа распавесці. Доска пустая. Вось у іх ёсць дастаўка. Вось гэта вось Liquid Lacquer. That's fine. Но я не хачу яе зараз дастаўляць, і улічваючы, што хутка будзе апдейт, яшчэ пашырыцца. Дзе яшчэ пашырыцца колькасць гэтых пашырыцца рэндж вось гэтага скіла, дзе я магу уверх стрыбаць, то это ж не важліва рэч. Ну, добра. Ну, давайте тады агонькамі украсім. Наше жытло. І скончым. Ой, калі б магла, я б яшчэ намалявала бы штосьці, ну ладно. Не намалявала, а фарбы карацей набыла. Ладно, усё. Адпачываем. Ну тады ўсё, ну што? 100% за дверьми щось не дуже важливе. Угу. Добраніч так усім. О, я вже спокійний. В этой... Боже, не забыла. Ну ладно. Without guilt, без пакутаў я магу пачынаць новыя гульні на канале, таму што вось мы дайшлі да тытраў фінальных у Ni no Kuni 2 Revenant Kingdom і у вось у Сілксонгу.
і титры, і нават сапраўдная канцоўка. Двое тытраў мы побачылі. Таму ўсё, цяпер на канале будуць толькі каротенькія маленькія гульні, інды і не толькі інды. Ладно, не заўсёды, но я ўжо не буду пачынаць штосьці вялікае. Адпачну. Вось. Дзякуй всем за тое, што глядзелі. Калі хтось на ютубе глядзіць, вітаю ютуб. Вось. Што яшчэ? Ну, запіс на ютубе там. Магчыма, будзе больш вось стрымоў, як был у сераду, дзе мы проста глядзім кіно або штосьці, або анімацыйныя нейкія фільмы, серыялы, таксама анімэ можам глядзець. Вось штосьці такое. Мабыць, буду ладзіць. Но паглядзім. Тады. Дзякуй всем за прагляд і зноў дабраныш да пабачэння. Чё, пацаны, аніме? Так. Тени на стенах ведают многое. Тени на стенах не скажут нічога. Солнце погасло, нябачна дорога. На вобмацак крочым адзін да аднога. Адчай паміж люстрамі, адчай паміж вуснамі. Загадай, пакуль свечка тае, запаветнае сваё жаданне. На аскепкі разбіцца, па кавалках сабрацца. На аскепкі разбіцца, на канечнай станцыі рызыкоўныя ролі. Тайна да раніцы, рана ці позна, гэта мусіць здарыцца. Адчай паміж люстрамі, адчай паміж вуснамі. Загадай, пакуль свечка тае, запаветнае сваё жаданне. Запаветнае паміж люстрамі, як казаў Заратустра. Запаветнае паміж люстрамі, як казаў Заратустра. Адчай паміж вуснамі, адчай паміж люстрамі. Загадай, пакуль свечка тае, запаветнае сваё жаданне. Пагасі святло, блізка падыдзі. Больш не трэба слоў, матылёк грудзі. Я казаў Заратустра, паміж вуснамі, паміж люстрамі. Адчай, адчай.